Припинок. Завод «Цветотрон». Наступний припинок. Центральное. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центральное. Автобус рухается по маршруту номер 105. Припинок. Центральное. Наступний припинок. 28 липеня. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. 28 липеня. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок. 28 липеня. Наступний припинок. Веслярний канал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Веслярний канал. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Припинок. Веслярний канал. Наступний припинок. Завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Завод. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Завод. Наступний припинок. Беларусбанк. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Беларусбанк. Автобус рухается по маршруту номер 105. Припинок. Беларусбанк. Наступний припинок. Дивани Бреста. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Дивани Бреста. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок. Дивани Бреста. Наступний припинок. Панчошний комбінат. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Панчошний комбінат. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Припинок. Панчошний комбінат. Наступний припинок. Рамбыттехніка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Рамбыттехніка. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Припинок. Рамбыттехніка. Наступний припинок. Автошкола. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Автошкола. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Автошкола. Наступний припинок. Пожарное депо. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Пожарное депо. Паважаныя пасажыры, будьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям.
Припинок. Пажарнае дэпо. Наступны прыпынак. Гандлёвы цэнтр «Усход». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гандлёвы цэнтр «Усход». Припинок. Гандлёвы цэнтр «Усход». Наступны прыпынак. Партызанскі праспект. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Партызанскі праспект. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок. Партызанскі праспект. Наступны прыпынак. Парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняецца, пасажыру забаронена ўваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок. Парк воінаў-інтэрнацыяналістаў. Наступны прыпынак. Усходні мікрараён. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Усходні мікрараён. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Усходні мікрараён. Наступны прыпынак. Тельмаўскі лес. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Тельмаўскі лес. Припинок. Тельмаўскі лес. Наступны прыпынак. Областная больница. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Областная больница. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Областная больница. Канцавы прыпынак.